Вясёлы, харызматычны, цікавы Георгій Сцяпанович расказвае пра сваё жыццё. У вядомага земляка сапраўды цікавая біяграфія. Медыцынская адукацыя, маштабная выдавецкая дзейнасць, кіраўніцтва абласной арганізацыі «Беларускі саюз журналістаў», ды і гэта яшчэ не ўсе пасады і заслугі. Журналіст з вялікай літары сёлета адзначыў 80-годдзе. Георгий Степанович рядом с нами, в строю, и про возраст его мы знаем только по документам. Глубокий и интересный, разносторонний, и просто любовь к жизни, к родному непременно краю. Пра Георгія Тамашевіча сапраўды можна сказаць чалавек сваёй радзімы. Да тысячагоддзя любімага горада ён выдаў вянок санетаў «Анёл над Брэстам», у якіх ён перадаў усю велічнасць, гістарычнасць і сваю захопленасць горадам над Бугам. Под ангелом мы все живем, и поэтому этот образ. Поэтому меня это очень глубоко впечатлило. Ну, собственно, занимаясь историей жизни Беларуси и с творцами, общаясь и развивая вот нашу, так сказать, поэтическую брещину, содействуя изданию книг поэтов наших, конечно, ну, и я вам скажу, что каким-то образом изнутри вдохновило вот сесть за сонеты. Акрамя таго, Георгій Тамашевіч з'яўляецца аўтарам паэтычных зборнікаў, спецыялізаваных кніг, якія не маюць аналагаў у краіне. Удзельнікі творчай сустрэчы спадзяюцца, што наш выдатны зямляк на гэтым не спыніцца і будзе радаваць сваіх чытачоў новымі творамі. Тацяна Гнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».